растите кветочки великие и пригожие, и радуйте нас. Ну, Яночка, ну ты уже скончила со своими кветками, можно уваходить? Вядома, уваходь. Привітання, Топочка. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Усім салют! Я чекав, коли можна в покой увійти? О, ти який дивний. Сховався і боявся уваходити. Ми ж з тобою не домовлялися у хованки гулять. А я специально не йшов, тому що ти со своїми кветками займалася. А коли ти зимі, ти нічого не бачиш і не чуєш. Гэта правда, Топочка. Я вельми люблю кветки и не забывайся их поливать, землю рыхлить и размаўлять с ними. А розмовлять навошта? Яны ж табе ўсё роўна нічога не адкажуць. Гэта так толькі здаецца, што не адкажаць. Яны на самой справе цудоўна ўсё чуюць і разумеюць, а адказваюць сваімі прыгожымі кветачкамі. Калі кветкам падабаецца, як за імі даглядаюць, яны ў адказ квітнеюць і радуюць нас. Дык вось чаму твои кветкі так добра выглядаюць. Таму што ты з імі балбочаш без перапынку. І ты, Топочка, долучайся до нашай размовы. О, хочаш, каб у калыханачным пакоі сапраўдны ботанічны сад з'явіўся? А чаму не? Будзе здорова. Космічнае прывітанне, Яна і Таўпа. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, прывітанне, Ліночка. Цудоўна, што ты прыйшла. Мы можам пагуляць разам. З задавальненнем. Я вашыя гульні вельмі люблю. О, а то Яна як занялася з гэтымі кветкамі, дык адчапіцца не можа. Якія прыгожыя. Так. І такія дзіўныя у вас кветкі. Янка іх па навуцы палівае і размаўляе з імі. Таму яны такімі прыгожымі і выраслі. Здорава як. Іліначка, а у вас на планеце хіба няма кветак? Ёсць, толькі яны на гэтыя зусім не падобныя. І паліваць іх не трэба. Як гэта? Не ведаю, яны самі растуць і ўсё. І не сохнуць? Не, ніколі. Быць такога не можа. Я нават не магу уявіць, што такія расліны існуюць. Вось. Яе даслалі з планеты, таму што кветачка без мяне пачала сумаваць. Ой, якая прыгажосць! І вашы кветкі сумуюць без гаспадара? Так, сумуюць. Яны могуць перастаць свяціцца. А наши кветочки не светятся так, як ваши, але могуць зацвесці такімі прыгожымі кветачкамі, што вачэй не адарваць. А мне здаецца, што ў нашых кветках няма нічога асаблівага, а вось вашы... Цікава, навошта вы іх паліваеце? А на зямлі усе жывыя істоты не могуць існаваць без вады. Мы паліваем глебу, у якой растуць кветкі. У глебе ёсць розныя элементы, карысныя для раслін. Яны змешваюцца з вадой, і кветка упітвае іх. Ну, гэта быццам ежа для кветак. Так. Зразумела. А яшчэ нашы расліны дыхаюць. Так, як мы? Яны ўдыхаюць вуглякіслы газ з паветра, які ў расліне ператвараецца ў глюкозу. Глюкоза – гэта салодкі элемент. Так, я пра салодкае ўсё ведаю, а салодкае дае энергію. Ну, дакладней, сілы. Значыць, і кветка сілы набіраецца? Усё правільна і становіцца яшчэ прыгажэйшая. А выдыхае яна пры гэтым кісларод. Гэта значыць, ачышчае наша паветра. Як цудоўна у вас усё працуе! Сапраўдны космас. Ліночка, гэта у вас космас, а у нас звычайная прырода. Нішто сабе звычайнае. Гэта ж трэба, кветку паліваюць, і яна ад гэтага расце. А многія кветкі яшчэ і дораць нам цудоўны водар. Быццам парфума? Так, некаторыя расліны маюць водар лепшы за парфуму.
Колькі чую ад вас, увесь час здзіўляюся. Столькі ўсяго таемнага. Ды проста ўсё, Эліна. Ты яшчэ ў нас пабудзеш і разбярэшся ва ўсім. Ой, усё не так проста. У маёй галаве столькі інфармацыі, і бываюць моманты, што ўсё ў ёй перамешваецца. І становіцца падобнае на касмічную кашу, маю самую нелюбімую. Скажы яшчэ, што твоя галава пачынае нагадваць касмічную каструлю. Атрымліваецца, што так. Ніколі не думала, што ператваруся ў каструлю. Леночка, ніякая ты не каструля, а вельмі цудоўная дзяўчынка. Дзякуй. Вось толькі калі я буду расказваць пра вашыя кветкі свайму настаўніку Марсу Нептунавічу і ўсё пераблытаю, ён адразу падставіць мне дрэнную адзнаку. А я не вельмі люблю дрэнныя адзнакі ў дзённіку. Леночка, ты не хвалюйся, мы табе дапаможам, усё раскажам і пакажам, і ты нічога не пераблытаеш. А можаш нам расказаць пра вашы кветкі? Ну, што пра іх расказваць? Іх не трэба паліваць, але яны вельмі любяць, калі ім гавораць кампліменты, звяртаюць увагу, дзеляцца з імі сваімі планамі. Ты сёння вельмі прыгожая. Ух ты! А можна і я паспрабую? Калі ласка. Кветачка, а хочаш разам з намі паглядзець мультфільм? Спрацавала! Тады давайце хутчэй яго глядзець. Так. А зараз давайте пожадаем нашим кветачкам добрай ночы, пойдзем чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся ў ложачкі. А пасля будзем глядзець цікавыя сны. Самыя кветкавыя. І самыя касмічныя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.